зачиняется. Next station is Petrovщина. Please mind the closing doors. Уважаемые пассажиры, на основании решения Мингорисполкома на объектах метрополитена введен обязательный масочный режим. Берегите себя. Станция Петровщина. Petrovщина station. Наступная станция Михалова. Осторожно, дверь зачиняется. Next station is Михалова. Please mind the closing doors. Паважаныя пасажыры, калі вы знайшлі на станцыях ці ў цягніках метрапалітэна рэчы без нагляду ці падазроныя прадметы, калі ласка тэрмінова паведаміце пра гэта супрацоўнікам міліцыі або метрапалітэна. Станция Михалова. Михалова station. Наступная станция Грушевка. Осторожно, дверь зачиняется. Next station is Хрушевка. Please mind the closing doors. Паважаныя пасажыры, пасля аб'явы аб закрыцці дзвярэй пасадка ў вагоны не дапускаецца. Станция Грушевка. Хрушевка station. Наступная станция Институт культуры. Осторожно, дверь зачиняется. Next station is Институт культуры. Please mind the closing doors. Паважаныя пасажыры, сцеражыцеся кішэнных крадзяжоў. Станция Институт культуры. Институт культуры station. Наступная станция Площадь Ленина. Осторожно, дверь зачиняется. Next station is Площадь Ленина. Please mind the closing doors. Уважаемые пассажиры, на основании решения Мингорисполкома на объектах метрополитена введен обязательный масочный режим. Берегите себя. Станция Площадь Ленина. Выхад да чыгуначнага вакзала і плошчы незалежнасці. Пераход да цягнікоў Зеленолужской линии. Площадь Ленина station. Exit to the railway station and Площадь Незалежности. Transfer to the Зеленолужская line. Наступная станция Кострычницкая. Осторожно, дверь зачиняется. Next station is Кострычницкая. Please mind the closing doors. Паважаныя пасажыры, невыкананне правілаў карыстання эскалатарамі можа прывесці да падзення і траўміравання. Станция Кострычницкая. Пераход да цягнікоў аўтазаводскай лініі. Кострычницкая station. Transfer to the Автозаводская line. Паважаныя пасажыры, калі ласка, праходзьце ў сярэдзіну салона, не збірайцеся каля дзвярэй вагона. Наступная станция Площадь Перамоги. Осторожно, дверь зачиняется. Next station is Площадь Перамохи. Please mind the closing doors. Паважаныя пасажыры, уступайце месца для сядзення пасажырам з дзецьмі дашкольнага ўзросту, цяжарным жанчынам, інвалідам і пажылым людзям. Станция Площадь Перамоги. Площадь Перамохи station. Наступная станция Площадь Якуба Колоса. Осторожно, дверь зачиняется. Next station is Площадь Якуба Колоса. Please mind the closing doors. Паважаныя пасажыры, калі вы знайшлі на станцыях ці ў цягніках метрапалітэна рэчы без нагляду ці падазроныя прадметы, калі ласка, тэрмінова паведаміце пра гэта супрацоўнікам міліцыі або метрапалітэна. Станция Площадь Якуба Колоса. Площадь Якуба Колоса station. Наступная станция Академия наук. Осторожно, дверь зачиняется. Next station is Академия наук. Please mind the closing doors. Паважаныя пасажыры, сцеражыцеся кішэнных крадзяжоў. Станция Академия наук. Академия наук station. Наступная станция Парк Челюскинцев. Осторожно, дверь зачиняется. Next station is Парк Челюскинцев. Please mind the closing doors. Уважаемые пассажиры, на основании решения Мингорисполкома на объектах метрополитена введен обязательный масочный режим. Берегите себя. Станция Парк Челюскинцев. Парк Челюскинцев station. Наступная станция Московская. Осторожно, дверь зачиняется. Next station is Московская. Please mind the closing doors. Паважаныя пасажыры, калі вы знайшлі на станцыях ці ў цягніках метрапалітэна рэчы без нагляду ці падазроныя прадметы, калі ласка, тэрмінова паведаміце пра гэта супрацоўнікам міліцыі або метрапалітэна. Станция Московская. Московская. Station. Наступная станция Усход. Осторожно, дверь зачиняется. Next station is Усход. Please mind the closing doors. Паважаныя пасажыры, уступайце месца для сядзення пасажырам з дзецьмі дашкольнага ўзросту, цяжарным жанчынам, інвалідам і пажылым людзям. Станция Усход. Усход station. Наступная станция Борисовский тракт. Осторожно, дверь зачиняется. Next station is Борисовский тракт. Please mind the closing doors. Паважаныя пасажыры, сцеражыцеся кішэнных крадзяжоў. Станция Борисовский тракт. Борисовский тракт station. Наступная станция Уручча. Осторожно, дверь зачиняется. Next station is Уручча. Please mind the closing doors. Уважаемые пассажиры, на основании решения Мингорисполкома на объектах метрополитена введен обязательный масочный режим. Берегите себя. Станция Уручча. Канцавая. Цягнік далей не ідзе, калі ласка, пакіньце вагоны. Паважаныя пасажыры, пры выхадзе з вагона не забывайце свае рэчы. Уручча station. Please leave the train. Please don't leave your belongings behind. Наступная станция Борисовский тракт. Осторожно, дверь зачиняется. Next station is Борисовский тракт. Please mind the closing doors. Уважаемые пассажиры, на основании решения Мингорисполкома на объектах метрополитена введен обязательный масочный режим. Берегите себя. Станция Борисовский тракт. Борисовский тракт station. Наступная станция Усход. Осторожно, дверь зачиняется. Next station is Усход. Please mind the closing doors. Паважаныя пасажыры, калі вы знайшлі на станцыях ці ў цягніках метрапалітэна рэчы без нагляду ці падазроныя прадметы, калі ласка, тэрмінова паведаміце пра гэта супрацоўнікам міліцыі або метрапалітэна. Станция Усход. Усход station. Наступная станция Московская. Осторожно, дверь зачиняется. Next station is Московская. Please mind the closing doors. Паважаныя пасажыры, уступайце месца для сядзення пасажырам з дзецьмі дашкольнага ўзросту, цяжарным жанчынам, інвалідам і пажылым людзям. Станция Московская. Московская. Station. Наступная станция Парк Челюскинцев. Осторожно, дверь зачиняется. Next station is Парк Челюскинцев. Please mind the closing doors. Паважаныя пасажыры, сцеражыцеся кішэнных крадзяжоў. Станция Парк Челюскинцев. Парк Челюскинцев station. Наступная станция Академия наук. Осторожно, дверь зачиняется. Next station is Академия наук. Please mind the closing doors. Паважаныя пасажыры, невыкананне правілаў карыстання эскалатарамі можа прывесці да падзення і траўміравання. Станция Академия наук. Академия наук station. Наступная станция Площадь Якуба Колоса. Осторожно, дверь зачиняется. Next station is Площадь Якуба Колоса. Please mind the closing doors.
Уважаемые пассажиры, на основании решения Мингорисполкома на объектах метрополитена введен обязательный масочный режим. Берегите себя. Станция Площадь Якуба Колоса. Площадь Якуба Колоса station. Наступная станция Площадь Перамоги. Осторожно, дверь зачиняется. Next station is Площадь Перамохи. Please mind the closing doors. Паважаныя пасажыры, калі вы знайшлі на станцыях ці ў цягніках метрапалітэна рэчы без нагляду ці падазроныя прадметы, калі ласка тэрмінова паведаміце пра гэта супрацоўнікам міліцыі або метрапалітэна. Станция Площадь Перамоги. Площадь Перамохи station. Наступная станция Кострычницкая. Осторожно, дверь зачиняется. Next station is Кострычницкая. Please mind the closing doors. Паважаныя пасажыры, невыкананне правілаў карыстання эскалатарамі можа прывесці да падзення і траўміравання. Станция Кострычницкая. Пераход да цягнікоў аўтазаводскай лініі. Кострычницкая station. Transfer to the Autozavodskaya line. Паважаныя пасажыры, калі ласка, праходзьце ў сярэдзіну салона, не збірайцеся каля дзвярэй вагона. Наступная станция Площадь Ленина. Осторожно, дверь зачиняется. Next station is Площадь Ленина. Please mind the closing doors. Паважаныя пасажыры, уступайце месца для сядзення пасажырам з дзецьмі дашкольнага ўзросту, цяжарным жанчынам, інвалідам і пажылым людзям. Станция Площадь Ленина. Выхад да чыгуначнага вакзала і плошчы незалежнасці. Пераход да цягнікоў Зеленолужской линии. Площадь Ленина station. Exit to the railway station and Площа Незалежности. Transfer to the Зеленолужская line. Наступная станция Институт культуры. Осторожно, дверь зачиняется. Next station is Институт культуры. Please mind the closing doors. Уважаемые пассажиры, на основании решения Мингорисполкома на объектах метрополитена введен обязательный масочный режим. Берегите себя. Станция Институт культуры. Институт культуры station. Наступная станция Грушевка. Осторожно, дверь зачиняется. Next station is Хрущевка. Please mind the closing doors. Паважаныя пасажыры, пасля аб'явы аб закрыцці дзвярэй пасадка ў вагоны не дапускаецца. Станция Грушевка. Хрущевка station. Наступная станция Михалова. Осторожно, дверь зачиняется. Next station is Михалова. Please mind the closing doors. Паважаныя пасажыры, калі вы знайшлі на станцыях ці ў цягніках метрапалітэна рэчы без нагляду ці падазроныя прадметы, калі ласка, тэрмінова паведаміце пра гэта супрацоўнікам міліцыі або метрапалітэна. Станция Михалова. Михалова station. Наступная станция Петровщина. Осторожно, дверь зачиняется. Next station is Петровщина. Please mind the closing doors. Паважаныя пасажыры, сцеражыцеся кішэнных крадзяжоў. Станция Петровщина. Петровщина station. Наступная станция Маліновка. Осторожно, дверь зачиняется. Next station is Малиновка. Please mind the closing doors. Уважаемые пассажиры, на основании решения Мингорисполкома на объектах метрополитена введен обязательный масочный режим. Берегите себя. Станция Маліновка. Канцавая. Цягнік далей не ідзе, калі ласка, пакіньце вагоны. Паважаныя пасажыры, пры выхадзе з вагона не забывайце свае рэчы. Малиновка. Station. Please leave the train. Please don't leave your belongings behind.